Вось так. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Добре, что я покуль один у покое. Можно спокойно почастоваться. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Топа. Привет, Таня. Одразу кажу, что делиться присмаками я не збираюсь. Ой, Топочка, частуся, коли ласка. Я не вельми охвочая до солодкого. Вось і добре. Тады не адрывай мяне ад справы. Смачно есть, Топочка. Яночка, а коли ты не будешь частоваться, лепш иди у другі покойчик. А то мне здаецца, что ты намерваешься стягнуть вось пячэнне. Что ты такое кажешь? Каб я, да у тебе присмаки хотела стягнуть. Ну, мне так подалось. А ты лепш, Яночка, иди. Дай мне спокойно отрывать асалоду от солодкой. Топа, ти мені тільки откажи, як я виглядаю. Ну, як? Ну, як звичайно. Як звичайно? Топа, ти добре бачиш? Ну, бачу я добре. А чого ти розкричалася? Неужо ти не зауважив мою пригожу сукенку і стильну прическу? Ну... Яночка, ти заўсёды у пригожій сукенці і з доброй прической. А сьогодні я особливо пригожая, тому що рихтуюся до конкурсу. Завтра будуть вибирати саму талановитую лиску. Ми, дівчинки-лиски, так хвилюємося. І чого тобі хвилюватися? Ну як? Ми всі і до творчого конкурсу рихтуємося. Але жури обов'язково буде оцінювати і наш образ. Пригожі сукенки і прически. Ой, треба бути яркой, каб тебе усі зауважили. Коли хочеш, каб на тебе звернули увагу, треба сапраўды зрабіцца больш яркой. І що ти мені пораєш? Ну, коли ты будешь сядь, тады тебе зауважить усе. И одразу скажут: «Оу, вось наша пераможца». Значить, мені треба щось додати у костюм? Ну, Яночка, много чего. А лепш усё. Яночка, лепш усе блискучки, якія толькі у тебе ёсць. Чапляй на себе и иди на сцену. А з прическою що робити? Так само. Чапляй як нога больш упрыгажэнь. Дякую за пораду, Топочка. Поспробую. Што б Янка без мяне рабіла? Стаміўся ж на яе пытанне адказваць. Трэба пачаставацца. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топа. Привітання, Буслик. Ты ж не вельмі любиш солодкое. От солодкого фигура псуется и зубы. Так что отказную страву на поедание присмаков я взял на себе. Ти завсюди саме складане береш на себе, Топочка. А як же? Вось Янка приходила, допомог ёй корисною порадою, як до конкурсу добре подрихтуватися. Ой, молодчина, Топа, сапраўдний сябар. Ой, добрый вечер. Ой, як вам мой образ? Ой, Яночка, это вельми незвичайно. Але зараз ти зіхлатіш. Ой, дякую, Буслик. Ой, що з тобою, Яночка? Ой, Топа підказав мені, як виглядати більш ярко на конкурсі. І ти начепила усі свої упригажені? Поки що не усі, але самі блискучі і виразні справді на
задела. Ой, ой. Что? Ловите меня! Ой, Яночка, сядзі ты роўна. Сам паспрабуй. Ведаеш, як складана усё гэта насіць на сабе. Янка, ты быццам старажытны рыцар, які носіць цяжкія даспехі. Рыцары хадзілі, а я нават сядзець не магу. Ой, цяжка не зваліцца на бок. Яна, тады ты не рыцар. Новогодняя елка. Новогодняя ёлачка стаіць сабе ў пакоі, а вакол яе карагоды водзіць. Папа, ты сам подказал мне упрыгожиться, а зараз смяешься? Я ж не ведаў, што ты у ёлку ператворышся. І навошта табе ўсё гэта, Яночка? Топа подказал прычапіць ўсё самае бліскучае, каб быць больш заўважнай. Калі ты вось так будзеш хіліцца ў розныя бакі, сапраўды ўсе будуць глядзець толькі на цябе. Запомніся адразу. І стануць гаварыць, што выступала ліска ёлка. Толькі як я буду ў конкурсах удзельнічаць, калі нават па баках паглядзець не магу? Творчыя конкурсы прыйдзецца прапусціць. Як? Нельга нічога прапускаць. Яна, а без усяго гэтага ты хіба не запомніся гледачам і журы? Не ведаю. А якія ў цябе конкурсы? Я буду верш чытаць, потым танцаваць, а пасля спяваць. Калі ты вельмі пранікнёна прачытаеш верш, цябе ўсе запомняць і адзначаць. І з танцам тое ж самае будзе, і з песняй. Усе гэтыя бліскучкі наадварот увагу адцягваюць. Але Топа мне падказаў. А што адразу Топа? Што? Я лічыў, што так лепш. Я ж сам у танцавальных конкурсах ніколі не ўдзельнічаў. Яночка, можа табе лепш усё гэта зняць, ды парэпеціраваць танец, ды песню. Сябры, а гэта добра, што вы мне свае парады далі. Я начапіла ўсё гэта і сама зразумела, што мне нязручна. Давайте дамовімся, што заўтра зранку я пачытаю вам верш, праспяваю песню і выканаю танец, а вы сумленна адкажаце, над чым яшчэ папрацаваць. І без усіх гэтых бліскучак. Дамовіліся! А зараз давайте, глядзець мультфільм. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых усім сноў. І самых прыгожых. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Па крысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,
красы.